Я не хочу жить ни в Украине, ни в Польше. Я хочу жить у себя дома. Адчувалася, што мы для іх нейкі такая нацыя ніжэйшая. Яны нейкія такія вось правільныя рускія, а мы з нейкім такім адлівам. Таму мова – гэта частка нас, беларусаў. І тут за межамі асабіста ёй прыемна карыстацца. Прывітанне, сябры, сёння ў нас чарговае памежжа, і я хочу пазнаёміць вас з вольным спартоўцам Сцяпанам Паповым. Прывітанне, дружа. Вітаю, вітаю. Скажы колькі словаў нашим гледачам. Всім прывітанне. Я Сцяпан, вольны спартовец, арганізатар мерапрыемстваў, які звязаны са спортам і культурай. Ось зараз мы правялі турнір ва Вроцлаве, дзе Піт гуляў за адну з камандаў, я гуляў за адну з камандаў. Мы ўсе з медалямі, але не прызавымі месцамі, але з медалямі ўдзельніка. Ганаровымі медалямі. Ганаровымі медалямі, не драўлянымі. Слухай, не парві ражгар. Самы пачатак сцісла і твае дасягненні. І маці, і бацька мае трэнеры, таму у мяне не было шансаў не пайсці ў спорт. Таму я ўсё самага дзяцінства з першага класу ў спорце. Потым мне гэта стала падабацца, калі стаў выйграваць на спаборніцтвах. Ну і пашло-паехала. Я вось так вось і звязаў сваё жыццё са спартовай кар'ерай. Дзесьці, калі мне было там чуць больш за 20 год, атрымаў сур'ёзную траўму. Я там у Адэсе паласанулі ножом. Рука моя, вось нават я не мог кубак трымаць. Пашкоджана была. І здавалася б усё, што са спартовай кар'ерай усё, але менавіта тады ў мяне прачнулася такая неверагодная матывацыя. Я прыходзіў ужо там з гэтай рукой, трэніраваўся, бароўся з адной рукой. Не мог сабе уявіць, але праз паўгады я выйграў турнір, які ў нас быў у Беларусі. Гэта этап Кубка міра. Заняў першае месца, прытым у мяне такое жаданне тады бароцца было. Я такую тэхніку тады паказваў. Усе свае паядынкі я скончыў дасрочна. І нават калі кідаў гэтага саперніка, мог утрыманнем скончыць, але я падымаўся, каб яшчэ яго трымаць. Вось гэты вось азарт, ён быў неверагодны. І калі казалася бы, што няма шансаў, што кар'ера будзе прадаўжацца, а гэта атрымалася. І вось так стаў атрымліваць задавальненне, потым выйграў чэмпіянат света у 2013 годзе і думаў скончыць. Як быццам, ўсё гэта самы моцны турнір, моя мэта дасягнена. Завязаў на месяц-два, вось ужо так неяк адпачнуў, але потым думаю, трэба далей прадаўжаць. І потым пайшоў 2015 год, еўрапейскія гульні. Вось і тады здарыўся гэты вось момант медыйны. У фінале еўрапейскіх гульняў я бароўся з азербайджанцам, дзейсным чэмпіёнам свету. Гэта быў фінал? Так, гэта быў фінал. На фінал прыехаў прэзідэнт Аліеў Азербайджана. А ён прыязджае толькі тады, калі спартсмен з яго краіны прэтэндуе на золата. І вось у фінале уся трыбуна супраць мяне. Я выйшаў максімальна матываваны. Паглядзіце, гэта лёгка знайсці. Фінал еўрапейскіх гульняў 2015 года. Мой паядынак, мои вочы, мой настрой. Я выхадзіў перамагаць. І я перамог, я зрабіў мой болевы на нагу, ён не хацеў здавацца. Але калі нага пачала хрусцець, ён быў вымушаны здацца, бо з адной нагой ён не смог бы прадоўжыць паядынак. І пасля гэтага весь зал яшчэ больш загаманіў, загаласіў. І я гляджу, што ён вельмі складана падымаецца на ногі, бачу, што не можа стаяць і разумею, што яго вялікая крыўда на вачах у сваёй краіне, на вачах прэзідэнта атрымаць паразу. Я вырашыў яму неяк максімальна дапамагчы сысці з гэтага каўра, каб ён не храмаў там, скараціць час яго пазору такога вось унутраняга. Бо разумею, як спартовец, бо я шаную сваіх заўсёды і разумею праціўнікаў, бо мы на каўрэ праціўнікі. Паядынак скончым, я перамог, гэта ўжо не праціўнік мой. Гэта чалавек з яго эмоцыямі, яго пачуццямі. Таму вось гэта эмпатыя моя спрацавала, я яго зваліў на плечы, вынес з каўра. І тады весь зал, усе сталі, усе апладавалі. Я не чакаў такой рэакцыі, шчыра кажу. І вось гэты момант проста лічу, што так неяк лёс выкінуў, трапіў некую кропку такую, дзе гэта ўсё атрымалася. Все, хто звязаны з адзінаборствамі, все крыніцы зрабілі пасты з гэтым
момантам і з тлумачэннямі, што адбылося. Нагадай, калі ласка, нашым гледачам, каб ім было латвей знайсці імя твайго азербайджанскага супраціўніка. Аміль Гасымаў з Азербайджана. А каб хутчэй знайсці, там спасылачку таксама прыкрэпіш. Гэта еўрапейскія гульні 2015 года. У людзей, якія досыць далёка ад адзінаборстваў, у іх ёсць уяўленне з фільмаў галівудскіх, што чалавек, які валодае на сур'ёзным узроўні адзінаборствамі, можа супрацьстаяць нажу, пісталету, аўтамату і любой зброі. І вось я хацеў бы на тваім прыкладзе крышачку спусціць гэтых людзей на зямлю. Як яно выглядае насамрэч? Раскажы, калі ласка, вось пра гэты выпадак в Адзесе. Як выглядала вся эта бойка і якія былі вынікі? До маіх знаёмых падышлі там два нейкіх такіх спартоўца, такіх моцных хлопцаў на дыскатэкі. Я думаю, што нейкія сябры, і гляджу, што адразу пачыналі, аднаму ударылі ў твар, і я адразу падскачыў, бо бачу, што там адзін застаўся. Взяў аднаго над цябе, адцягнуў. І ведаеш, я так асцярожна, разумею, драка, да, там я мог бы дабіць адразу этого хлопца, калі кінуў, але так яго трошкі пнуў, і другой на мяне наскачыў потым. Я другого таксама адпнуў, потым павярнуўся, іду к сваім сябрам, і ён ззаді наскакивае на мяне. Я яго бросаю, на земле один раз дабіваю, ён там уцікае, я яму пад задніцу даў. І стаю, я ж думаю, там застались хлопцы уже там, дакладна ж там перамагуць. Яны ж спартоўцы там таксама такія, як я. І вось стаяў, як ты, так, з апушчанымі рукамі. І толькі ён мне рэзка ножом кінуў, пабег. Я за ім, гляджу, у меня бицепс вось тут наружу. Бачыш, як бицепс пополам, ён полосанули, там вывалілася ўсё. Набілі у сэрцы. Крыві шмат, мяса сваё вось сюды падгрыбаю. Я ще до гэтага думаў, што парэз гэта проста, крывя цячэ. Я не разумеў, што ўсё наружу там можа вываліцца. І ўсё, і вось такі момант, гэта непрыемны быў. І ведаеш, чым памылка? Што ніхто не бачыў нажэй. Бо ў мяне ў спіне дзюрка, тут дзюрка, вось таго, якога я кідаў, так, у яго быў нож. Скажу адразу, што болі не адчуваеш. Адрэналін, не адчуваеш ніякай болі. Вось гэта вось і момант такой, можа быць і памылкі, да, вось у дракі няма правілаў. Ёсць правілы на каўрэ, ёсць правілы ў рынгі, у дракі няма правілаў. І ў дракі заўсёды вось штосьці можа быць у чалавека ў руках, таму дакладна трэба глядзець на рукі чалавека у любой бойцы. Я таксама ведаю, як абараняцца ад нажа, ведаю гэтыя прыёмы, але я разумею, што ў любым выпадку вельмі шмат шансаў, што ты парэжаш рукі, здесь ёсць вены, ёсць артэрыі, што таксама складана. Ад нажа можна, калі нейкую ты коўдру здымеш кофту, паспрабуеш гэты нож завязаць. Але ілюзій пытаць не трэба, так, што ты можаш гэты нож там застанавіць. У любым выпадку, калі ёсць магчымасць, так, ці нейкі прадмет взяць, ці ўбегчы, лепей бегчы. Да, ёсць шанец, да, калі ты можам фізічна дзесьці сільнее і штосьці такое, да, там атрымаць нейкую там парэз неглубокі, да, потым чалавека скруціць, заламаць. Але таксама яшчэ ведаю некалькі калегаў сваіх, хто таксама яны ад нажа. Яны бараніліся, але парэзы ў іх глыбокія. Вось абараніцца ад нажа без парэзаў складана. Для вас, вот перад вами чэмпіён света па самба. Гэта сістэма, якая была створана для баявых сітуацый. І ён вам кажа, што нават ён не можа абысціся без траўмаў, у ягоным выпадку сур'ёзных траўмаў. Таму альбо трымайце дыстанцыю, вось такую, каб ногой не дасталі. І малейшы кантакт лепей збегчы. Гэта годна. Таму што вось гэтыя траўмы альбо вы страціце жыццё, альбо страціце здароўе. А на коне пачуццё годнасці перад невядома кім. Гэты чалавек не варты вашага удзелу ў гэтым. Ты прыехаў ка мне ў зал, і таму самае галоўнае, што гэта размінка. Я пасля 32 гадоў, да, не любіў бегаць, як заўсёды дзеці бегаюць, кувыркаюцца. Я нават сваім вучням, тыя, хто ходзяць ужо другое, трэцяе там раз, я дазваляю прыходзіць раней і самім рабіць расцяжкі. Зараз будзе размінка ад Сцяпана Папова, прычым не для маладых, а для тых, хто ўжо мае свой век, каб не траціць энергію, а менавіта траціць энергію менавіта на размінку. Так, пачынаем там з суставаў,
Шею размяли трошечки. Плечики размяли. Потом поясничку трошки раскрутили. Крутили. Вот самая главная энергия мужика у поясницы. По наклончики. Трошки размять коленочки, трошки размять. Коленочки. И ведаешь, я люблю тягнуться на землі заўсёды. Ось размінаць пахавую мышцу, так, ось вельмі важна. Таму што шмат болевых на ногі, шмат кіткоў, дзе ты карыстаешся нагамі. Я ось гэта люблю рабіць шмат часу. У одну сторону, у другую, потым са зменай ног. Ну, мы будем просто далейш рабіць. Важно поясницку рабіць. Ось такія рэчы люблю. Один бок і адсюль другі. Один. І другі бок. Абавязкова у барацьбе ў партэры вам могуць ногі за голову так закінуць, што мала не будзе. Таму кожны павінен даставаць вольна, без памех з тылу. І мець яшчэ моцна такія вось рухі рабіць практыкаванні. І паглядзім, зможаш ли ты зрабіць ось такія перакадачкі. Ну, поглядь. Я просто не... Вось, малайчына, браво. Не запомнил одразу рух. Слухай, ты не запомнил, гэта вельмі складана. Гэта вельмі складана, у мяне мало хто з першага раза такое можа зрабіць. Ты выносишь своего супротивника з дывана на вачах, можна казаць, усяго свету, на вачах ягонага прэзідэнту. І гэты ўчынак настолькі годны і прыгожы, што нават вось гэта адчуванне крыўды паразы, яно неяк нікне перад тым, што все пачынаюць разумець, што это же спорт, што гэта рэч, якая была менавіта створана чалавецтвам, каб не забіваць адно аднога, каб просто вось свой адреналін, энергію мужчынскую, всю вось гэтую невытрачаную гормоны пакінуць тут, на дыване, у спартовай зале. І гэта як бы стварае гатовы сімвол для ўсіх, для нас, што все ж таки гэта спорт, і як ты слушна заўважыў, скончваецца рукапацісканнем і пачынаецца рукапацісканнем у самбо. Так. І скончваецца паядынак, скончваецца двубой, і з этого моманту вы зноў калегі з аднаго спорту маглі сустракацца в стайках у нас в Беларусі ці на іншых базах спартовых, маглі стаць бліжэйшымі сябрамі. А што было пасля гэтых спаборніцтваў? Яшчэ былі нейкія заўважныя турніры? Так, яшчэ былі наступныя чэмпіянаты свету, чэмпіянаты Европы, яшчэ адны еўрапейскія гульні. Але скажу шчыра, мне пасля 2015 года не атрымлівалася выйграваць. Я быў другім, некалькі разоў на чэмпіянаце свету трэцім, на еўрапейскіх гульнях трэцім. І бачыў нейкая адносіна судзейства да мяне прадвзятая. Я так дакладна кідаў, рабіў кідкі, дзесьці выйграваў. Ну, ёсць адчуванне, што не падабаецца тым людзям, якія кіравалі самба, тое, што беларус нешта занадта стаў медыйным. Так, яны гэтым момантам скарыталіся у тым, каб прапагандаваць і рэкламаваць самба. Але, вось так мне не далі нешта выйграць ні разу. Канешне, і сам у мяне ўжо ўзрост быў такі, ведаеш, там, за 33, за 35, там, так. Апошні чэмпіянат свету мне ўжо 38 гадоў было. Але, моманты па судзейству таксама вельмі шмат было. У любым выпадку гэта на суддзей не трэба нічога так разлічваць, трэба на сябе, але калі ты з роўным па сілах сапернікам борышся, там кожны бал мае значэнне. Нават проста стаўленне, пасіўнасць, актыўнасць, вось гэтыя рэчы натуральна могуць пераламіць внутры вось гэтую вельмі тонкую так, мяжу. І вось перад еўрапейскімі гульнямі асабіста быў чэмпіянат Европы, я ў фінале там і праглядавалі некалькі разоў, што там я ў фінале кідаю, а даюць кідкі майму саперніку з Расіі. І там і яго нават там усе трэнеры там потым казалі, што ён прагуляў. Але яму далі перамогу, а мой трэнер там таксама, што хацеў пратэст падаваць, і ведаеш, чым справа такая, што
Пратэст не будзем падаваць, бо ж еўрапейскія гульні ў нас у Беларусі. А зараз нешта суддзі пакрыўдзіцца, што вось мы кажам, што яны такія дрэнныя, хаця яны дрэнныя. І вось гэта адносіна, так, судзейства самба, яна заўсёды было на стороне Расіі. І таму зараз я самба тут не выкладаю. Я выкладаю свою лінію самба, дзе ніхто не можа ўплываць ні на судзейства, ні на правілы, ні на што. І больш яго раблю там для аматараў, якім гэта вельмі падабаецца. Чакай, пра сваё самба ты раскажаш крышку пазней. Добра, пачалі у сувязі з такой неверагоднай медійнасцю, можна казаць, сярод самбістаў твая медійнасць, сярод менавіта аматарскага самба, магчыма, самы заўважны дзякуючы гэтаму выпадку. І сапраўды тое, што ты расказваеш, вельмі зразумела, калі глядзіш на стаўленне да спорту. Добра, і што ты пачаў рабіць в гэтых умовах? Ты кажаш, ужо быў 16-17 год. Да. И в умовах меня запрашали на разные мерапрыемствы, дзесьці что-то распавядаў і даваў інтэрв'ю, дзесьці кагосьці матываваў, ездзіў. І далей займаўся, трэніраваўся, спрабаваў развіваць сябе ў розных накірунках, у розных галінах, спрабаваў зарабляць грошы акрамя спорту, бо спартыўная стыпендыя не такая, як кажуць, прапаганда, што вас і кормяць, пояць, і ўсё у вас ёсць. Не, грошы там невялікія, таму прыхадзілася, ведаеш, акрамя 2 трэніровак у дзень яшчэ працаваць, каб можна было жыць больш-менш добра, ездзіць на добрым аўтамабілі і кудысьці выехаць на адпачынак. Вось неяк так жыццё спартоўца у Беларусі было. То бок ёсць гэты спорт, ён на ўтрыманні дзяржавы. Да, самба толькі на ўтрыманні дзяржавы, як толькі дзяржава перакрае гэты кранік, да, самба не будзе ў Беларусі. Ты ведаеш, як яшчэ раблю? Паварочыўшы адзін бок, хапаеш сябе як мага даўжэй і вось так расцягваеш. І потым з другога боку і вось так расціраеш шею. Бачыш, усе мышцы разагрываюцца. Вось так. Я ўжо галавой, вось гэты барцоўскія масты, треугольнікі, так, іх трэба рабіць. У мяне на жоўты пояс нават ужо ёсць перакідкі. Твой пераход на бок святла. Шмат для каго з нас гэта адбылося ў жніўні 20-го. Сёння апошні дзень жніўня 25-го. Калі ласка, раскажы, як это было у цябе? Яшчэ да жніўня гэта было, да, мы ўсе гэта назіралі, гэтыя калейкі на подпісы за кандыдатаў, гэтыя нейкія злачынствы, якія рабілі людзі у пагонаў, нават без пагонаў, у масках. Просто людзей забіралі, гэтыя бусікі сажалі. Гэта немагчыма было назіраць. Бачыш, асабіста з маёй эмпатыяй гэта вельмі складана. І пераход менавіта адбыўся, калі затрымалі там майго брата дваюроднага, там 9 жніўня, бо грыблі ўсіх там, да, маіх сяброў затрымалі. Таксама затрымалі хлопца нават, які мяне разам нажамі рэзала. Аднаго з тых хлопцаў, таксама працаваў таксама трэнерам, але затрымалась. Просто, кажа, на вуліцы, ішоў нават у другім месцы. І так і адбывалася, што яны затрымлівалі больш людзей не тых, хто быў там у натоўпе, а па вуліцам проста ездзілі і забіралі людзей, там, якія нават не былі. Вось якіх маіх людзей, пра якіх я распавядаю, так. І гэта я ўсё пабачыў, сам сутыкнуўся, хадзіў пад акрэсціна, бачыў людзей пабітых. Бо сам я быў у стайках, там з 9 па 13 жніўня нас зачынілі ў стайках. У нас былі зборы, я не бачыў, не хадзіў з усяго гэтага, што там атрымлівалася. І калі далі інтэрнэт, усе сталі посціць. Вось я стаў посціць. А у тым ліку мой трэнер, і я бачу, што ён стаў мне званіць, там мне, можа, выдалі, там выдалі. Бо на яго ціснулі адтуль. Зараз я ўсю гэту сістэму разумею, так, што яны пачалі супрацьстаяць ёй. А ў мяне так, калі на мяне пачынаюць ціснуць, я яшчэ больш тады выказваюся. А чаго вы ціснеце? І, можа быць, я і так бы не пайшоў у разнос, да, ось да такіх рэчай, якія я зрабіў за весь этот час, арганізацыйных нейкіх такіх вось смелых, рашучых. Я трэнеру казаў, все, дайце мне там змагацца, не чапляйце мяне.
Але не, яны уже там уже пачалі, плюс там ёсць такія калегі ў маім зале, ведаеш, якія чакалі гэтага моманта, калі можна будзе мяне прыбраць. Забеганні. Да, забеганне вось ёсць на жоўты пас у экзамене, бо ведаеш, там людзей таксама я крыху падводжу к здачы гэтых паясоў, бо трэба, каб зрабіць уход з пазіцыі, трэба мець моцную шыю. І пакуль шея няма моцная, няма сэнсу паказваць гэтыя ўходы, бо чалавек не зможа стаць на мост. Пакуль ён забеганне не зробіць, ён не атрымае жоўты пояс. Таму забеганне, уходы з выкарыстаннем шеі моцнай, і ўсё, чалавек можа мець жоўты пояс па фрысамба. Ось так. Ну што яшчэ дадаму да размінкі? Каб вы зразумелі, всяго это трэба зрабіць крыху болей. Каб першы пот прыйшоў, каб змяніўся гарманальны фон, каб проста чалавек адчуў, што ён гатовы ўжо да схваткі. Прыйшлі 5 людзей, да, там гэта быў спартовец, які быў яшчэ спартоўцам дзейным, рыбак, замміністр спорта, які яго так яшчэ вельмі не ведаў, потым відазнаўся, так. І кгбіст адзін быў, які больш там спрабаваў ціснуць так на мяне, і яшчэ 2 там супрацоўніка, якіх было. Их всех ведаю. Ну и уяві, просто пришли, меня вызвали з залу ў кабінет, зачинили ключом дверь и пачинаюць мне эту пропаганду, ціск, разумеешь, у таким, ведаешь, жаргоне, типа, с тобой могуць размаўляць не тут, там, у другім месте, типа, и сами казырают тым, что отбывалось на улицах. Кажа, а ты бачишь, что на улицах происходит? Ты хочешь размаўляць в другім месте, у тебя же есть семья, дети есть. Ну, мяне гэта вельмі закрануло, разумеешь, я им отказал прямо у твару, что вы от меня хотите. Говорю, есть питания какие? Говорю, это моя позиция. Вот такие моменты. Ну, они ни с чем ушли, видишь, такие еще фраза такая от этого замминистра. Я, звичайно, я обычно ударяю, а потом говорю, ну, ось уяви, это спартовцы, блядь, ну. Я говорю, так иди, приди один удар, блин. Я кажу, это там... Ну, ось и разумей, да, с гэтым, и як мне на гэта ставиться? Ну, я яшчэ заставаўся, разумеў ціск, я яшчэ год быў. Мы выходзілі просто, казалі пазіцыю сваю, так, ну, што пачуйце, што такое, ну, як можна, ну, гвалт, людзі. А мы, прабач, мы это хто? Ну, мы спартоўцы, мы сабраліся просто спартоўцамі, так. З іншых спортаў? Так, мы з іншых спортаў, так, мы просто сабраліся, мы зрабілі пісьмо такое да ўладаў, так, там было 5 пунктаў грамадзянскіх. Там нічога такога не было, ведаеш, там просто спыніце гвалт, высвабодзі палітвязняў і правядзіце там шчырыя выбары, каб зачыніць гэта пытанне, да, хто перамог, не перамог. Усе ж бачылі, так, што адбываецца. Ну, а яны спачатку і быў такі пераломны момант, яны згаджаліся з гвалтам, усе. Але потым ім далі загад, што нет, не згаджацца гвалтам, нічога не было, і ціснуць нас. Яшчэ і трэнер прыйшоў, я памятаю, і казаў, што міністр спорта даў вам апошні шанец. Типа, перадумаць і забраць подпісы з пісьма. Вось так і перадаў ад міністра спорта, разумееш? Ну, я сказаў, што не. Я свой выбор зрабіў, я заднюю даваць не буду. Гэта мой справа, няхай спыніць гвалт яны, а не мы будзем зачыняць там свае рты. Ну і мяне адразу забралі стыпендыю, якую там плацілі. І пачалі ціснуць, але я да апошняга спрабаваў. Ужо ў мяне не было жадання там не змагацца, не бароцца. Ціск шоў вялікі такі, ведаеш. Але, ну, нейкая такая стрэсаўстойлівасць у мяне і так у жыцці была. Але тады яшчэ больш я выпрацаваў. Разумееш, прыхадзіць у зал, дзе гэтыя людзі, якія я ведаю, што за маёй спіной робяць. Бо ў інфармацыі было шмат ад добрых людзей, я шмат атрымліваў. Я ведаў усё, што яны робяць. Хаця разгард парваць немагчыма, вось глядзі. Мы распрацавалі свой уласны дизайн. На камеру, калі ласка. Там был ковід, там было складана. Я там не ў сваёй вагавай катэгорыі выйшаў. Яны там спрабавалі штосьці напісаць, каб у меня як быццам яны гэта ўсё афіцыяльна забралі заробак. Там, разумееш, ціснулі там все. Ну, мне не хацелася, я выхадзіў, бароўся.
І просто яны хацелі, каб я і звольніўся там, ведаеш. Я спачатку хацеў сам ісці звольніцца, а потом, ну, думаю, чого я буду звольняцца. Ну, няхай яны там робяць гэта выкананне. І да апошняга я быў там афіцыйна працаўладкаваны, і гэта было складана, разумееш? Яны там некі прывыдымлялі, і разумееш, і калі ён там гэты замміністр кажа, што хто такі Папоў? Яны самі сябе супроцьстаяць, ну хто такі Папоў, разумееш? Да, ён там уже выйшаў у тираж. Я говорю, ну, які там у тираж такіх людзей, якіх ніколі не чулі, да, які не таксама дзесьці выйграў, дзесьці прайграў гэты спорт, так? Ну, просто все гэта смешна, і это просто, ведаеш, хацеў паказаць, што, ну, можна трэніравацца, можна змагацца і выказваць сваю пазіцыю грамадзянскую. Я чакаў нейкай такой, бачыш, з іх стараны разумення нейкага, але я ўжо гэта кажу неаднакратна, трэба было таксама трошачкі пажарсцей гэта ціснуць, не ждаць ад іх рэакцыі, а самім рабіць. Ну, яны першыя зрабілі, яны пераламілі кропку, гвалта не было, зрабілі, і ўсё, і пачалі гвалт над намі. Падцісканне і астатнія заціхнулі. Гэта сістэма КДБ, якая працуе. Ім не трэба ўсіх ціснуць. Ім галоўнае заціснуць самых актыўных, разумееш? Закранулі актыўнага, і астатнія прыціхлі. На гуме практыкаванне можна паказаць. Гума, да, ад звычайных цяг, так, ад звычайных цяг з выкарыстаннем. І таксама кіткі розныя ў ім можна рабіць, практыкаваць сваю тэхніку. Практыкаваць тэхніку. І ў разгрэўкі я таксама людзей стаўлю не адразу на кіткі, а рабіць розныя рэчы, ось на гумачкі, якія дазваляюць разагрэць мышцы. Ось можаш паспрабаваць. Гэта адна з самых моцных, ты сразу бярэш яе. Так. Мы нешта рабілі. Так, вельмі шмат. Барацьба такая рэч, што ў любую сторону, куды не пацягнеш, гэта патрэбна. Але для размінкі не рабіце так хутка. Трэба рабіць павольна, каб нічаго не надарваць, бо гума гэта таксама сапернік. І вось я калі быў у Турцыі, гэта быў мой сапернік, я выходзіў доўж мора, і цягаў менавіта вось гэту вось резіну, якую ты зараз цягаеш. Менавіта яе. Да, менавіта яе. Момант, калі ты вырашыў з'ехаць. Слухай, да астатняга, вось не хацеў, настолькі не хацеў з'язджаць з радзімай. Уже там і сігналы мне пасылалі. Я ведаю, што і людзей там таксама да мяне пасылалі. Так, я іх проста паспрабаваў чытаць, што там мне перадаюць. Але я зразумеў, вось Алімпіяда, калі пачалася ў 21 годзе, летам, я проста вырашыў выехаць на 1 месяц, ну і ўзяў квіток яшчэ назад, і потым ужо пабачыў, што уже не вярнусь трэба. Хацеў, думаў, можа памаўчаць, я нават там нічога не посціў, думаю, вярнуцца, можа штосьці будзе, але зразумеў, што першае, не атрымаецца маўчаць, другое, што прыйдзецца з кімсьці ісці на зговор, што нейкае інтэрв'ю запісаць, ну, змяніць пазіцыю, як быць, як яны гэта і робяць. Разумееш? Ну, а гэта не мой. Я сам сябе знутры бы зламаў. Прыехаць. У мяне такі характар, ну, я не магу маўчаць. Мне складана. Калі кагосьці забіваюць, б'юць, душаць, калечаць. Ты ж спачатку будзеш маўчаць на гэтыя моманты, так? А потым ты будзеш маўчаць на розныя дробязі, разумееш? І калі цябе на працу прыхадзіць, што цябе рабіць? Звычайнае камунальнае. Бо хто там кіруе? Любы салабон, так, без адукацыі, з дубінай у руках, ён будзе кіраваць настаўнікам, доктарам, мной будзе кіраваць, лічыць сабе ўладай. Ну, у такім супольстве немагчыма жыць, немагчыма развівацца. Ну, як я са сваімі амбіцыямі, так? Вось тое, што тут раблю, я раблю. А там што? Мне скажуць, нешта ты занадта актыўны. Щось ти тут організовуєш, робиш, шмат людей тебе підтримують, тебе приїжджає. Давай-ка ти притихни. У нас ось є Іван Петров, племянник там троюродний депутата. Йому треба бути активним. Давай роби. Ну, я вже так жартую, але ну, я не можу жити так у такій країні. І я потім поїхав у Туреччину. З Туреччини я поїхав у Київ. І в Києві почалася війна. Слухай. Я ўсё гэта пабачыў, як гэта пачыналася, зрабіў таксама запіс. Адразу на наступны дзень са сваёй грамадзянскай пазіцыі падтрымаў. І слухай, ты не ўяўляеш, колькі мне пачалі гэта расіяйцы каментарыі пра, а дзе ты быў там
Десь короче, там 8 год, да, 8 где-то год, 8 год. Пакуль Надо. дамбілі Я гляжу людей, яких я ведаў, записывают видео. Владимир Владимирович, мы вас падтрымліваем. Письмо Путину подписали. Усе, кого я бачу. Я не разумею, як так може бути. Ви що, головою не думаете? Нічто другі. І розумієш, їх почуття, слухай, ну гэта Зеленскі повинен просто, ну, дать Путіна зайсці, і сидіти, бля, я тады просто, я з ними пераписываюся, я ввогуле, я був в шоку, наскільки яны промытыя гэтай расійскай прапагандай. Гэта ўсё самба. У меня было 10 тысяч подписников, из іх там же шмат расіянаў было. Яны там пакрыху от мяне адпісаліся, зараз 8, там, ну, 2000 сышло. І насамрэч я быў вельмі здзіўлены. Таму я ў самба таксама адразу я бачу, яны з буквай Z гэтых самбістаў выставляюць у куртках. Усё гэта на Донбасе робяць, там за самба з буквай Z. Я таксама выступіў адкрыта і не адзін раз. Як вы, чэмпіёны свету. Я разумею, што імі скарысталіся. І вось у тое, якія яны прамытыя, выслужлівыя, яны і зрабілі зараз і нам там. Уся зборная, у іх там па часе. Вы павінны сядзець 4 гадзіны, разумееш? Яны прыходзяць, 2 гадзіны трэніруюцца і 2 гадзіны сядзяць у телефонах у зале. Бо у нас так па распісанню. Разумееш, выслуга такая. І зараз ніхто не пікае. Да гэта так не было. Да гэтага, ну ты спартсмен, тебе трэба адпачываць. Ты 2 гадзіны патрэніраваўся, едзеш, спіш, восстанавливаешься, працэдуры робіш. Мы спрацавалі свой уласны дызайн формы. Над ей долго працавалі. Гэта рашгард з длинным рукавом, шорты і ласіны, наши фірмовыя. Я сёння буду трэніравацца ў іх, трэніцца. Хутка будзе масавая вытворчасць. Да, гэта была першая там калекцыя. Нам паглядзець дызайн, паспрабаваць якасць. Таму ты зараз убачыш. А па коштах? Па коштах будзе не танная рэч, але ты ведаеш, што рэчы, якія якасныя, у якіх дыхае цела, яны каштуюць грошай. Таму можна будзе на нашым інстаграме, фрысамба, хутка забачыць і набыць. Вось паглядзіце, як выглядаю я, ужо стары, але выглядаю вельмі эфектна. Мы спыніліся на тым моманце, калі нечакана расійскія спартоўцы ператварыліся у зетаўцаў. Вось гэты момант. Тваё стаўленне, што адбылося? Бо да этого моманту падавалася, што розніцы вялікай няма паміж беларусамі і расейцамі. Вось, калі ласка, зафіксуй гэтую розніцу. В адносінах з расейцамі заўсёды было нейкае адчуванне, што нейкія не трошачкі другія, але вроде бы і нашы, так? І ведаеш, для мяне гэта змены уявіліся раптоўна і нечакана, бо я, як ты, не быў тады гатовы, да, для Крыму, і другую астатнюю сітуацыю я не так назіраў. Я быў спартоўцам прафесійным, я быў там зачынены ў гэтых залах, так, я гісторыю не так добра ведаў. Толькі потым я пачаў яшчэ адукоўвацца, шмат скрыняў глядзець. Усё гэта глядзець, і я разумеў, да, што насамрэч гэта ўжо даўно іх было ўкладзена ў расейцаў у галаве, іх стаўлены да ўкраінцаў, да нас стаўлены. Адчувалася, што мы для іх нейкія такая нацыя ніжэйшая, яны нейкія такія вось правільныя рускія, а мы з нейкім такім адлівам. Яны заўсёды і ставіліся. Прытым, што цікава, калі чалавек, ну, нават тварам не рускі, разумееш, а ён ужо такі, ён імперыя моя, Расія, там наш Пуцін. І на гэту карупцыю зачыняюць вочы, нават гэту карупцыя для іх добра, што я заўважыў. Яны ведаюць, як па правілам карупцыі гуляць. Таму вось і ў нас шмат людзей, якія падтрымліваюць рэжым Лукашэнкі, таму што ён дае такія ўмовы, дзе можна накрасці грошы, дзе можна праз нейкіх людзей кудысьці зайсці, ўсё зрабіць. І ім гэта добра. Яны гэтым карыстаюцца, і таму вось такіх прыхільнікаў Лукашэнка немала. Нават тых, хто з'ехаў за рубеж. Бо яны разумеюць, што адчыніцца нейкае акно магчымасці, дзе можна пазрабляць. У нас ёсць мяжа з Расіяй, як быццам мяжа, так, і мяжа тут, дзе яны зарабляюць гэтыя грошы. Плюс ведаюць, хто там кіруе рознымі накірункамі, каму падмазацца, прымазацца, замазацца. Акрэслім твой стан на сёння, бо мы тут ужо, я 3 гады, і ты? Я десь таксама, да, з 21-го, наверное, уже 4-й год. Як ты будуеш свае стасункі з новай дзяржавай, з новым месцам, чаму абраў менавіта Вроцлаў? Крышачку так пунктирам пра сябе. Ну, слухай, я до сих пор не могу себе сэнсаваць, што я паляк. У меня нават псіхалагічны стопор на тое, каб мову вывучаць польскую. Я разумею польскую, магу паведзіць нешта там па-польску, але
ведаеш, не могу стаць палякам. Я не гатовы зараз адчыняць сваю залю, наймаць там трэнероў, рабіць каманду, бо я неплохі менеджер, як апынулася за гэты час стаў. Стаю ў нейкім такім плато, раблю тыя рэчы, якія мне дазволяць у любы момант змяніць месца майго жыхарства. Вельмі хацелася бы вярнуцца на радзіму. Ты на валізках яшчэ? Я на валізках, да. Як ты кажаш, я яшчэ на валізках, яшчэ назіраю за сітуацыяй, што адбываецца. Спрабую, як магу паўплываць, максімальна спрабую тут свае скілы пракачаць, адукавацца. Я б задавальнення вярнуўся ў Беларусь, калі б там былі правілы і было магчымасць будаваць дзяржаву на дэмакратычных умовах, на развіцця гэтай дзяржавы, каб вярталіся прафесіяналы, якія з'ехалі. Я ўсё-такі веру ў гэта. Веру, што свет змяняецца, што дыктатура падзе па ўсяму свету, і ў нас давядзецца жыць у той час, калі мы можам уплываць на нашу край, на нашу землю, бо я не хачу жыць ні в Украіне, ні ў Польшы, я хачу жыць у цябе дома. Так, амплітудны які зрабіць. Давай, ось подножку сюда зраблю, пастаркуешься. Не, можешь больше широкой амплитуды, как... Давай мельницу, коленом. Давай. Смелей. Пистолетик сможешь? Смелей. Пробуйте шарить. Так вот. Ой, тоже. Так вот. Но вы где-то в детстве лишилась головной самбийский такие приемчики. Да, я обожаю одежи. У нас просто одежа. Любой играет, это переворот. Я высоко, а не подстрахую. Смелей. Как оно все-таки эффектно выглядало. Зараз переходим до того, конкретно чим ти займаєшся, і некие пункты росту, проблемные места, и такая перспектива, але тактичная, короткая перспектива. Что отбывается у твоем житті зараз? Слухай, не порви рожга. Зараз я працую прафесійным трэнерам, персанальным трэнерам. Персанальныя трэніроўкі веду, таксама групу веду па фрысамба. Што такое фрысамба? Гэта трохі мадэрнізаваная самба, якім я займаўся ўсё жыццё. Там Іван Васільчук, яшчэ адзін прафесіянал, шматразовы чэмпіён света. Мы выпрацавалі тыя недахопы, якія былі ў самба, у тым ліку паясы. І ведаеш, тут яно ў Европе зусім другое. Яно здесь можа жыць без дзяржавы, без краніка гэта дзяржаўнага. Бо у мяне вельмі шмат персональных тренировок ідзе по фрысамба, дзе людзі хацяць здаць на жоўты пояс. Я там сістэму прапрацаваў, як гэта ўсё рабіць. Прыходзяць людзі, дактары, прафесары, ювеліры, усе айцішнікі, якія ніколі не займаліся, не займаюцца гэтым самба. Азы, як вучацца падаць. У меня у пояс фізічная падрыхтоўка, бразкі, кіткі, балевыя, удушэння. І яны кайфуюць ад гэтага, так? Я яшчэ ударную тэхніку препадаю, і у меня вельмі шмат трэніровак. А скажи, будь ласка, пакуль мы напэўна, уже сюды вставім кавалачкі з залі, але прынцыпова во фрысамба ёсць ударка? Не, пакуль няма, але, можа быць, мы яшчэ зробім, паглядзім. Бо для аматараў, пакуль яшчэ не ўсе кіткі яны могуць рабіць. І мы паступова будзем даходзіць да прафесіяналаў, бо гэта не канкурэнцыя джиу-джитсу, грэплінгу, дзюдо, таму што няма грошай на гэта, так? Каб заманіць прафесіяналаў, каб зрабіць цікавыя паядынкі. Але як аматарскі від спорту, ён пакуль вельмі добры, мне гэта падабаецца, як он развіваецца як аматарскі від спорту. Бо самба звычайная, мне, па-першае, ўжо і не цікава ім займацца, і яно тут не вельмі папулярнае, бо яна з такім старым савецкім падыходам, так, нават тут у Европе, што, гэта не той узровень, які трэба рабіць спаборніцтву, развіццю. Таму, я лічу, што няхай будзе развівацца гэта фрысамба сваім шляхам, так, у сваім коле, але мне падабаецца. Я зараз, карыстаючыся службовым становішчам, запрашаю тых, хто жадае займацца адзінаборствамі, трапіць рукі да сапраўднага спеца. Ось не да нейкіх там коучей дамарощаных, а сапраўдны спецыяліст, які з вельмі распрацаванай сістэмы можа заняцца з вамі індывідуальна. Таму айцішнікі, ювеліры, бізнесоўцы, якія ва Вроцлаве недалёка ад Вроцлава, калі ласка, можаце набыць сабе персанальныя трэнінгі і
стаяць пры вытоках новага камерцыйнага фрысамба в Европе. Запрашаю. Так, ты сказаў камерцыйным, насамрэч трэба ствараць прадукты, якія будуць добра прадавацца, якія будуць модныя, папулярныя, так, цікавыя, даступныя для ўсіх. І вось хочацца такія рэчы рабіць. Ну, зразумела, што нам бы не кепска зрабіць вакол этого нейкі, ну, кшталту UFC, разумееш, нейкую платформу, дзе б сапраўды маглі людзі праводзіць спаборніцтвы, праводзіць гэтыя... Мы называем нашы баі схваткамі. Я спрабаваў выпрацаваць нават беларускае слова, адшукаць. І, уласна, я выкарыстоўваю слова, якое я ведаю з дзяцінства. Схватка. Пакуль не з'явіцца лепшы тэрмін, ці не замацуецца гэты. Тады некалькі кіткоў. Што ты робіш, акрамя заняткаў фрысамба? Што яшчэ? Ну, слухай, тут так атрымалася, што я раблю яшчэ такія аматарскія турніры па волейболе, дзе мы спачатку пачыналі з маленькага кола, да, просто сидзелі, смажылі мяса, кідалі мяч, а потым сталі арганізоўваць штосьці нападобе такіх вось нейкіх паядынкаў, да, адзін з гадным гуляць, а потым гэта ператварылася ў сапраўднае спаборніцтва. І мы кожны раз далучаем вось да гэтай вось суполкі розных беларусаў, так, медыйных, немедыйных, звычайных, робім і ў Сопаці, і рабілі вось у нас ва Вроцлаве вось трэці ўжо такі. І нават перарасло гэта ў фестываль, так. Мэта проста была, каб людзям не было там цяжка ў сябе зачыняцца, бо ўсе з'ехалі, яны дома былі паважанымі людзьмі, іх дома быў бізнес, была кватэра, хата, дом, яны ўсе з'ехалі тут, пачынаюць сваё жыццё ладзіць. І вось калі ты адзін аднаго бачыш, сустракаешся, размаўляеш, шмат сяброў, ну ты адукоўваешся. Гэта не барацьба з рэжымам, да, мы тут мечом не пойдзем, нічога не зробім, але бачыць адзін аднаго, размаўляць, падтрымліваць, адукоўвацца. І вось час ад часу ўсё цікавейшыя і цікавейшыя людзі прыязджаюць, якія распавядаюць пра сітуацыю, што там у Беларусі, дзе яны рабілі, што мы можам зрабіць, да, ці будзе Беларусь вольная таксама. Больш такі есці філасофскі клуб з адукацыяй, такой самаадукацыяй, і проста файна правесці час, бо гэта ўжо насамрэч сапраўднае спаборніцтва. Як ты бачыў, зараз 16 камандаў прывезлі сваіх гульцоў, збіралі ў кожную каманду, мы дадавалі по аднаму нашаму цікаваму медыйнаму такому з беларусаў, ты у тым ліку прыехаў, так? У гэтым годзе гуляць. І таму, ну, я не ведаю, як гэта назваць, зараз грамадзянскае жыццё, ну, гэта кайф. Але вось проста няма такога, вось, ведаеш, пасыла. Я зноў зачыняюся ў гэтым вазраце Беларусі. У мінулым годзе мы зрабілі, і гэты турнір трэба было рабіць за полгады. А я цягнуў да апошняга, і за адзін месяц, так, вось тое, што ты бачыў, гэта было проста за адзін месяц. Хутка арганізавана, па 10 публікацый ў Інстаграм у дзень, робім, прыязджаем, да, і ўсё вось так. Вот, зроблена было на спешную руку. Таму зараз і мы стварылі Інстаграм братэрства спартоўцаў, дзе плануем, там моя дачка, я, мы плануем... Секунда, братэрства свабоды? Спартоўцаў. Інстаграм братэрства спартоўцаў, спасылка пад відэа. Мы стварылі гэты Інстаграм, каб спрабаваць выбудаваць нейкую сістэму, дзе мы будзем рабіць рознае спаборніцтва, дзіцячыя лагера, дзе могуць дзеці прыязджаць і адчуваць сябе беларусамі, куды запрашаць нашых беларусаў, распавядаць пра нашу радзіму, пра нашу гісторыю, каб дзеткі таксама размаўлялі на беларускай мове, каб не забывалі, дзе іх дом. Яны ўжо тут польскі ведаюць лепш, чым беларускую мову. І вось нейкую сістэму спорт, культура, адукацыя, абавязкова адукацыя. Бо няма розніцы, дзе ты будзеш адукоўвацца, адукоўвацца трэба заўсёды, бо светам з аднаго боку там у дыктатуры кіруе зброя. Вот так? Да, супер. Супер. Але адукацыя і цікавыя людзі, яны робяць свет па-іншаму, змяняюць у правільны накірунак развіцця. Але хочацца неяк вось
паўплываць на гэта развіццё, закон спорта, закон таго, што я раблю і што ў меня ёсць, я адчуваю энергію, калі я раблю. Ведаеш, я зрабіў вось вялікую справу. Ніхто все кажуць, як ты паспяваеш. Да, у меня 6 трэнінгаў, я гэта там 4 пасты нарэзаў, яшчэ штось зрабіў, камунікую з усімі, раблю гэта. Добра, дзякуй вялікі за тых, хто таксама ў арганізацыях гэтага турніра. У меня вельмі добрая каманда людзей, маіх таксама арганізатараў, з якімі мы робім ўсё гэта рэчы так. Але заўсёды людзі здзіўляюцца, адкуда энергія. І просто ёсць нейкі лёс у жыцці, і ты адчуваеш. Вось мне неяк сумна, вось просто нейкім з жыццём, дзе зарабляеш грошы, там свая кватэра, жывеш, сумна, калі ўсё неяк роўна. І вось калі ты робіш такія рэчы, сам сабе выклік ставіш, і ў тебя з'яўляецца нейкая такая неверагодная энергія рабіць рэчы, якія звычайны чалавек не зробіць. І я ад гэтага кайфую. І бачу, што людзі і маё асяроддзе таксама вось кайфуе. І хто прыехаў на наша спаборніцтва адзін раз, ён заўсёды прыязджае, ён заўсёды спытвае, калі зноў, калі ўжо наступны турнір, нават вось на гэтым турніры спытваюць, а давай хоць баскетбол там у Торуні правядзем, а давай у Варшаве, там есть пляцоўка, давай там. І гэта натхняе. Гэта натхняе, і вельмі б хацелася такія турніры потым у вольнай Беларусі праводзіць. Ну, у мяне адразу ж узнікла думка, якую мы не ажыццявілі ў Беларусі, пляжная барацьба. Все ж таки правесці турнірчык. Ну, я разумею, што барацьба значна больш траўматычны спорт і значна больш складана правесці. Это все ж таки адзінаборства. Але ну, мне б страшна хацелася паўдзельнічаць в нейкім турнірчыкі па барацьбе. Дайте я покажу за ногу. Давай. Гляди, возьми меня тут за бицепс, головой ныряешь под мышку, хапаешь и вот сюда. И отразу на пульт. Еще раз. И отразу на Я подкидываю руку. Нет, тримай. Подкидываю? Нет, тут. Хоп. Так. Так. Я мушу болевые наверху. Да. И вот закись. Крыжеванный, трицепс. Отсюда откидываешь, проходишь, хапаешь и отразу. Вот. Да. Скрыжеванный. Оп. Откидываешь. Оп, так. И, ну, оп. И вот, И откидываешь. и вот тут ахилл. Да. Я шикарати. Больше рычаг. Так. Так. И больше плотнее. Вот так. Ну что? Ну что? Рукопотискання. Молодець, ти у добрій формі. Але треба розмінатися, рихтуватися. І потім, коли починаєш боротися, розіграти, підрихтований, володуючи технікою, відчуєш справжній кайф від єдиноборства. Добре. Напевно, на гэтым мы скончым нашу размову са Стёпам. Шчыры табе дзякуй. Табе дзякуй. Дзякуй, што запрасіў мяне на турнір. Магчыма, гэта не апошняе памежжа са Сцяпанам Паповым. Я бы назваў вось тое, што робіць Сцяпан, місіяй. Ён адчувае ўнутры сабе місію. Ён робіць справу, якая большая за яго, большая за нас усіх. І я вам прапаную проста ўліцца в гэтую плыню і у каго ёсць магчымасць падтрымліваць. Яшчэ апошні. Самая коронка от Степана Попова. То, что ты амаль заўсёды можешь провести як секретная зброя. Ну, у тэхніцы мой было падхват. Ён вельмі складаны. Я больше любіў бороться у одежи. Калі браў. Вось браў тут захват. За одежу. Да, за одежу. Разгонял, подбивал ногу и махал. И вот эти кики у меня одни из самых пригожих были. И они амплитудные. Амплитудные. И когда у самбо ты заставался у стойцы, а соперник падая на спину, это чистая перемога была. И вот на таких было шмат чистых перемог, закон этого китка. Ну, это был звыш короткі майстер-класс от неодноразового чемпиона свету Степана Попова. Вольная спартовцы Беларуси. У мяне яшчэ была асабістая тэма. Мяне весь час пытаюцца. Ну вось, я ніколі не размаўлял на беларускай мове. Мне так прыемна чуць, як ты размаўляеш, але мне няма з кім размаўляць, як перайсці. Я б хацеў на тваім прыкладзе
як ты кажаш, ты быў звычайным спартоўцам, які жыў вось в гэтым спартовым свеце, спартовая заля, спартовыя функцыянеры, все расійскамоўныя, сам спорт, самба, вельмі такі расійска-цэнтраваны. Як адбыўся ў цябе вось гэты пераход на беларускую мову? Як мы все чуем, гэта ўжо высокі ўзровень валодання, што ты не чытаеш з манітора. Як з табой это адбылося? Слухай, ведаеш, я дома размаўляю на расійскай, так? Мне больш зручна дзесьці у домашнім абіходзе, да, і трэнінгі, да, каб украінцы разумелі, размаўляць на расійскай мове. Але большасць цікавых людзей, якіх я здесь сустрэў у Польшы, з якімі цікава размаўляць, яны на беларускай мове. І калі ты пачынаеш крок за крокам таксама карыстацца мовай, няхай складана, няхай з расійскімі словамі, ты нешта адчуваеш у сябе, так, што так прыемна, так мілагучна, так добра яна гучыць. Асабіста, калі ў цябе атрымліваецца так размаўляць на мове, што потым складана перайсці на расійскую, слухай. Таму, ведаеш, калі будуць змены, так, я не буду такім староннікам, там, што все размаўляюць на беларускай, там. Не, кожны мусіць выбраць ту мову, на якую яму зручна. Няхай будзе 5 гэтых моў, так, але я лічу, што, ну, яна стане папулярнай мова, бо ўсе разумныя людзі, большасць з іх будуць размаўляць на мове у сваёй краіне, на беларускай мове, адчуваць сабе беларусамі, так, бо будзе ўсплеск гэтага нацыяналізма, калі будуць змены. У Беларусі мы ж робім усё для гэтага, каб яны былі. Таму мова – гэта частка нас, беларусаў. І тут за межамі асабіста ёй прыемна карыстацца. Таму раю ўсім спрабаваць. Няхай гэта будзе 3 слова, але спрабуйце размаўляць на мове.